Дхаммапада, раздзел 9. Зло. Добрае рабіць спяшайся, злое не пускай у розум. Хто павольны ў добрых справах, духам той да злога ласы. Калі нехта злое ўчыніць, хай паўторна так не робіць. Злом не варта спакушацца. Назапашваць зло пакута. Калі добрае хто ўчыніць, зноў і зноў хай гэтак робіць. Добрым варта спакушацца. Памнажаць дабро прыемна. Зло, як добрае, не злое, злыдню бачыцца спачатку. Толькі як саспее тое, сутнасць зла ён зразумее. Нават у дабры благое бачна добраму спачатку. Толькі як саспее тое, сэнс дабра ён зразумее. Злое не недаацэньвай, ува мне яго не знойдзеш. Дажджавыя кроплі часам і гарлач напоўніць могуць. Так і дурань паступова зло па кропельцы збірае. Цноту не недаацэньвай, ува мне яе не знойдзеш. Дажджавыя кроплі часам і гарлач напоўніць могуць. Так і мудры паступова цноту пакрысе збірае. Як з грашыма нешматлюдны караван злачынных сцежак, як хто хоча жыць атруты, пазбягаць злых дзеяў варта. Непараненай далонню льга набраць атруту і несці. Хто без раны у бяспецы. Зла няма, як зла не робіш. Хто асобу неразбэшчаную бэсціць, хто даверлівага, чыстага пакрыўдзіць, зло вяртаецца такому дурню, быццам жменя пылу, што шпурнулі супраць ветру. Нарадзіўшыся з улоння, злыдні ў пекла патрапляюць, справядлівыя ў нябёсы, чыстыя ў парыніббану. Ні ў нябёсах, ні сярод акіяну, ні ў глыбокай горнай пячоры, а нідзе няма ў свеце месца, дзе схавацца льга ад злой каммы. Ні ў нябёсах, ні сярод акіяну, ні ў глыбокай горнай пячоры, а нідзе няма ў свеце месца, дзе нас смерць не падпарадкуе.